Вітаем, шановныя, а вось і мы, гэта раніца з Белсатам, 15 лютага на календары, нядзеля, і мы з вами сустракаем гэтую раніцу. Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Тан-тан. Вітаем, шановнае гаспадарства. Шмат цікавых пытанняў мы сёння будзем уздымаць. Абавязкова пагаворым аб тым, што такое сучасныя тэхналогіі, як з імі жыць, як з імі працаваць. Адмысловы госць у нас будзе сёння ў студыі. Так што заставайцеся з намі, шмат чаго цікавага мы вам распавядзем сёння абавязкова. А па-першае, давайте праверым, ці вы глядзіце нас з сваіх смартфонаў, ці з тэлека, ці з камп'ютара, ці з лэптопа. Тэлек — это тэлебачанне, ты там працаваў калісьці, і вось таксама зараз гэта адбываецца. То бок, цісніце падабайкі, шэрце гэты эфір, калі гэта для вас бяспечна. І галоўнае, пішыце каментары, каб мы бачылі, што вы зацікаўленыя гэтым эфірам, і што вас турбуюць таксама тэмы, якія мы сёння абмяркоўваем. Мабыць, нават нам задаваеце пытанні, мы паспрабуем адказаць. Паспрабуем. Паспрабуем адказаць. Ад нашай рэдакцыі да вас галоўнае пытанне дня. Калі ласка, адказвайце ў каментарах на Белсат Лайв на пытанне. Ці трэба кантраляваць тое, што вашыя дзеці робяць у сваіх смартфонах? Ці патрэбны гэты як-то кантроль, бацькоўскі кантроль? Ці трэба глядзець, ці ён гуляе, ці ён вучыцца? Вось усё гэта. Ці трэба такое маленькае шпіёнства рабіць за вашым кантроль над дзіцёнкам. Над смартфоном, а не над дзіцёнкам. Над дзіцёначным смартфонам. Добра. А вось герой нашага першага сюжэта, матэрыялу жыве ў Львове. І вы ведаеце, ён вельмі паспяхова прасоўвае справу беларушчыны без усякіх перашкод. Давайте паглядзім, хто гэта такі. Про нас трэба расказваць свету. І я заўжды казаў, кажыце на мове таго народу, з якім жывяце, той краіны, якая вас прыюціла. І таму я вырашыў расказваць пра Беларусь украінскай мовай. Так вот складаеш нумар. Все, знаете, читайте, дорогой человек. Мне захотелось штось чым-то дапамагаць пасля валантэркі. Когда я себе сломал хребет трошки, я не смог уже тягать грузы. Вот, я думал, что я повинен робить. И то, что я умею профессийно робить, это робить газеты, часописы, книги. Опустить руки, ругать когось іншого, не робячи самому ничего, это неправильно. Так не повинно быть. Вот так я думаю. Для друкованного варианта мы робим QR-коды. А для электронной просто спасылки интерактивно. Натиснувши на яку і переходиш на потрібний сайт, потрібний YouTube-канал. Дуже такий ліст жанчыны, которая прошел год вот гэтай боли, когда она згубила сына. Перш чым пайсці ваяваць, ён разам з сябрамі рэалізаваў вельмі шмат карысных і важных ініцыятыў, якія дапамаглі многім вайскоўцам, простым украінцам, коткам і сабакам. Ён амаль нічога пра гэта не расказваў. І толькі пасля яго гібелі мне пачалі прыходзіць падзякі з розных украінскіх падраздзяленняў. Не толькі адтуль, дзе ён ваяваў. Камандзіры пісалі словы ўдзячнасці майму сыну. І кожны раз, чытаючы гэтае паведамленне, я разумела, я не да канца ведала свайго сына. Ён зрабіў значна больш, чым гаварыў. Ён быў глыбейшы, мацнейшы, чым я магла сабе ўявіць. Багата тых, каго імёны да сённяшняга дня альбо фатаграфіі, альбо там толькі пазыўныя, да, не называюцца. Але трэба весці гэты страшны такі справаздачны улік. Для гісторыі гэта патрэбна. Беларускай гісторыі, але тут ёсць гісторыя, которая і сёння робіцца. На жаль, жыццямі, кроўю, але такі час. Прыйшоў папіць кавы, адкрыў і пачытаў хоць там адно, штось. Даведаўся, што беларусы тут. І што мы сябры, мы не ворагі. Так, насамрэч, мы не ворагі, мы сябры, шановныя украінцы, мы з вамі.
працяг гісторыі пра гэтага цудоўнага чалавека, які не дае знікнуць імёнам загінулых беларусаў, беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне, пабачым трохі пазней абавязкова. А зараз прапануем паразмаўляць пра галоўныя інтэрнэт-навіны пра блакаванне месенджераў. 10 лютага пачаліся блакаванне тэлеграму ў Расіі. А вось потым з'явілася інфармацыя, што ў Беларусі ёсць праблемы з рэгістрацыяй у месенджеры «Сігнал». Праблема ўзнікае на этапе пацвярджэння нумара тэлефона, калі верыфікуешся. Ці імэйла. Не, нумар тэлефона. Не прыходзяць смс-кі на беларускія нумары. Вось, ці ёсць нагода хвалявацца. Зараз мы ўсё гэта абмяркуем з Дмітром Смірновым. AI-эксперт. AI. Вітаю. Мне падабаецца, як ён заўсёды так спраўджае. AI. Мы ўсё яшчэ ў гэтай рэальнасці. Дзіма, вітаем. Як заўсёды прыемна цябе бачыць і цікава размаўляць. Давайте па-першае пра Тэлеграм. Да, што здарылася з Тэлеграмам 10 лютага? Насамрэч адключылі у Расіі. Не, там на самом деле не отключили, там как бы, как они называют, замедлили. Замедлили Telegram, то есть по всей России люди столкнулись с проблемой тем, что они не могут получить и отправить мультимедиа, то есть файлы тяжелые, там, видео, картинки, да. Видео, фотки. Звонки там уже давно заблокировали, а вот, получается, остались только, по сути, сейчас они могут текстовыми сообщениями. Але ж Тэлеграм у Расіі, чаму гэта такая навіна, чаму так все збуджана? Тэлеграм жа ўжо гадоў 10 ці 12 экстрэмісцкае фармаванне, і нават у іх было забаронена, я памятаю, як санкцыі, калі былі санкцыі па Крыму першыя, у іх было забаронена у гэтым рэгістравацца, але ўсе селебрыці ўжываюць. Але я так разумею, нас гэта турбуе таму, што Тэлеграм гэта, ну, падаецца, асноўны ці не асноўны месенджер беларускі? Ці можа гэта закрануць? Ці Вайбер ўсё яшчэ самы працуючы? Кстати, Вайбер в России уже давно заблокирован. Там нема, а у нас был час, калі Вайбер был галоўны, але мне падаецца Тэлеграм. Телеграм, да, конечно. Больше всего Телеграм, но Вайбером тоже активно пользуется в этих всех разных чатах школьных и прочем. Ці могуць замедліць гэты Тэлеграм у Беларуси? Да, могут сделать все, что угодно. Могут сделать точно так же, как в России. Но тут нужно понимать, что здесь как бы не идет речь о полной блокировке. Вот, ну, то есть очень сложно полностью заблокировать. Они просто стараются усложнить доступ. То есть, смотрите, первое, вот то, что в России, то, что в Беларуси сейчас случилось, новый пользователь «Сигнал» не получает СМС. Это такой самое простое, что они могли сделать, они просто не дают им смс-ки. Но это легко обойти на самом деле. А это на ўзроўні мобильной операторов? Операторов, конечно, да. То есть те, кто вам сообщение присылает, операторы сотовой связи, конечно. Вот. Окей, я могу арендовать номер за $5, получить смс-ку, зарегистрировать. За мяжой? Да, да, есть сервисы, короче. Есть симка. Есть сервисы, да, там можно на 20 минут условно арендовать себе номер, получить на него смс. Ага. И все, и пошел дальше. Следующий этап, ну, опять же, кто-то должен погуглить, найти, заплатить эти $5-10. А это уже складанности, это мы уже складанности не люди. Да. Следующий этап, вот как сейчас сделали в России, допустим, вот с WhatsApp, там же WhatsApp полностью заблокирован. Опять же, он как бы полностью заблокирован, но если VPN, то работает. Опять же, нужно искать, где этот VPN, и так далее, и так далее. Следующее, они в России начинают блокировать VPN. То есть, значит, мне нужно найти платный VPN, который обходит эти все блокировки и так далее. То есть они, по сути, доступ, если очень хочется, получить можно. Это не полная блокировка, но каждый раз все больше действий нужно. И в какой-то момент человек, ну его нахрен. А ты бачил Макс? Конечно. Давайте распавядзем, что такое Макс. Не все глядачи ведают. Да, Макс — это российский мессенджер, национальный госмессенджер его называют. Вот, на самом деле это база данных ФСБ, можно так сказать. Его разрабатывают ВКонтакте, насколько я помню. Да. Вот, то есть и доступ, ну там, по-моему, сейчас увеличили, но изначально там было только Россия и Беларусь. То есть можно было только с российскими, белорусскими симками. Сейчас не могу сказать, там вроде они хотели или уже расширили на какие-то там другие страны СНГ бывшего. Ну, СНГ. Вот, но не могу тут точно сказать. Не нужно на него переходить, сразу говорю, не надо. И не надо каналы заводить там тоже.
ФСБшный мессенджер. Потому что ваш канал, который вы заведете, в список подписчиков уходит сразу же, да, и поэтому очень рекомендую независимым СМИ пользоваться, ну, заводить каналы там, потому что получит доступ ФСБ, получит доступ КГБ. Ну, все. То есть все, кто на вас подписался, сразу же под колпаком. Вот. И естественно, что если это все проходит через серверы там российские, все ваши переписки, картинки, контакты, а так как вы мессенджеру даете права на контакты, вы мессенджеру даете права на галерею, чтобы отправлять фотографии. Номеры телефона. Все, пожалуйста, все это по большому счету к этому могут иметь доступ спецслужбы. Поэтому такая история, поэтому и блокируется мессенджер. Почему? На самом деле в блокировке сигналов в Беларуси, ну мессенджера сигнал имею в виду, есть и положительный момент. Значит, раз его блокируют, значит он безопасный действительно. То есть, и значит к нему не могут, значит он бесит кого-то. І от, Яны баяцца ўсе, што не могуць знайсці падыход свой ФСБшны, КГБшны. Пра сігнал я ўзгадала, што падаецца... Што такое сігнал, я не ведаю. Дед, з намі дед. Дед, гэта вось, смотри, ёсць WhatsApp, Viber, Telegram, Аська, ўжо нема, але Аська. Не, Скайпа нема. Скайпа ўжо нема. І вось сігнал гэта для такіх прадвінутых людзей, якія пекуцца пра сваю бяспеку, якія, разумееш? Не разумееш. Гэта мессенджер. Гэта Сігнал, мессенджер, гэта такі ж які мессенджер, як Telegram. Стаў вельмі актуальным у Беларусі. Таксама ў 20... Ну, Telegram быў такой навінавай павесткай, а сігнал стаў для тых, хто клапочется пра сваю бяспеку, мне падаецца. Я скажу следующее, что любой мессенджер, он, ну, к сожалению, так и не... Ну, не любой, хорошо. Вот популярные мессенджеры, вроде Viber, WhatsApp, Сигнала того же или Telegram, они все завязаны на номер телефона. Так или иначе. И, соответственно, Telegram, ну, если вы беспокоитесь о том, что у вас могут увести аккаунт, и беспокоитесь, что это может произойти в какой-то стране, то не нужно привязывать сим-карту той страны. Потому что вашу сим-карту, за 2 секунды ваша сим-карта подменяется. Зразумела. Да, туда приходит сообщение, меняется там потом номер, пароль и прочее, вас увели аккаунт. Поэтому не нужно, если вы боитесь за безопасность, то, ну, не нужно, чтобы у вас Telegram или Сигнал был на белорусском номере. Это правило номер 1 просто. Слухай, а что яшчэ ближайшим часом могут заблоковать у Беларуси? Да все что угодно. Слушайте, но на самом деле вот Сигнал — это первый этап. Вот это вот сообщение не приходит, да. Следующим, ну, они, значит, заблокируют серверы Сигнала, и люди без VPN не смогут им пользоваться. Это будет следующий этап, наверное. Ну, я могу так предположить. Telegram. Тут сложный вопрос. Это же головный, основный мессенджер. Сложный вопрос. В Беларуси. Тут опять же сложный вопрос. Telegram же и в России не полностью заблокирован. И почему он не полностью не заблокирован? Потому что многие Z-каналы и прочие огромные аудитории имеют. И они просто понимают, что вот сделав какую-то такую бульбашку, скажем так, внутри российскую, да, они не смогут свою пропаганду вести дальше. То есть, и как бы, ну, а им нужно, чтобы их телеграм-каналы и в Украине читали, и в Беларуси читали, и где-то на Западе читали. Поэтому телеграммом они еще там сомневаются. Они его так конкретно прижали, но понимают прекрасно, что прямо вот сейчас полностью его заблокировать, ну, еще они, видимо, не готовы. Но, опять же, кто захочет, тот воспользуется. Такая стрелянина ў нагу атрымліваецца. Ну, гэта з Тэлеграмам была навіна пра тое, што Расія заблакавала, а пасля зразумела, што ўсе наводкі там свае ваенныя, яны робяць праз Тэлеграм. Такая сквозная вось гэтая бяспека, што ўсе ведаюць, што усялякія военные дзеянні праз Тэлеграм. Да, еще вот они сейчас в России, кто-то там, какой-то сумасшедший депутат очередной сказал, что мы сейчас Google заблокируем. Но если он заблокирует Google, ну, так или иначе перестанут работать все Android-смартфоны. Ну, то есть это вообще... То есть... Ну, і таксама некаторыя, так разумею, аналітыка сайтаў, все что угодно. Прыкладанні, усялякае. Але ж, калі блакуюць нейкія месенджеры, ну, як мне падаецца, першае, пра што кажуць, ну, акрамя таго, што гэта каб экстрэмісцкія фармаванні не ціснулі на наш народ у Беларусі, кажуць пра распаўсюджванне наркотыкаў, там, порна і усялякай інфармацыі, якая шкодзіць дзецям. Ці гэта можа быць, ну, нібыта прычынай і, ну, нібыта калісьці у Дурава праблемы былі з Тэлеграмам, ну, праблемы з ягоным затрыманнем з-за таго, што гэту інфармацыю пра распаўсюджванне, там, напрыклад, наркотыкаў, тыпу ён не дзяліўся ёй. Беларусь таксама могуць казаць, гэта вось наркотыкі прадаюць праз Тэлеграм, і мы заблакавалі для гэтага.
Да, безусловно. Но мне кажется, что здесь немножко ситуация похожа, когда активистов задерживали. Я, ну, не знаю, насколько это правда, но как со стороны это виделось, их всегда за распространение порнографии там штрафовали или следили. Ну, потому что легче всего скинуть какую-то картинку с его телефона и сказать, что вот он распространял, да, или подкинуть ему наркотики и сказать, что вот он тоже там употреблял или распространял. Поэтому причину найти, повод какой-то, это вообще 2 секунды. На самом деле, да, действительно, я почти уверен, что и распространяются и наркотики, и порнография, и все через Телеграм, просто потому что это потому что это интернет. Ну, то есть запретите, вот как в России, там запретили WhatsApp, говорили, что вот там мошенники звонят через WhatsApp. Ну, так сейчас мошенники звонят через Макс. Да. Ну, окей, Макс там что-то сделает, еще через что-нибудь будет звонить. А слухайте, шановні глядачі, а напишіть нам у коментарях, які месенджери ви вживаєте у житті, куди пишете, што пампуеце і гэтак далей. Вось цікава. І вось напишуть табе там Дискорд. І што ты будзеш тады? Будзеш пытаць: Діма, пачакай, а што такое Дискорд? Так? Дима, почекай, что такое Discord? До речі, Discord так само... Ну, это Он не заблоковал? мессенджер. Это не больше- Да, в России его тоже Это заблокировали. мессенджер, так само мессенджер? Ну, это Discord? скорее такое, как социальная сеть больше. Так, да, соціальна степень- сетка для геймерів колись була. Да, там а зараз- групповые чаты, там в большей А, степени. То есть там тоже идет обсуждение и прочее. Там, ну, на самом деле, вы смотрите, тут же какая история. В любом месте, где есть какой-нибудь форум, где есть какой-нибудь, не знаю, личная переписка пользователей, все могут друг с другом связаться. То есть мир не закрывается на мессенджерах. Вы зайдите, ну, простите, там, я не знаю, я уже, честно, не следил давно, работает форум онлайнера или нет, но любой белорусский какой-то форум, который работает, вы Це там не тоже... белорусские, одноклассники. Вы там можете зарегистрировать аккаунт, и все с вами будут через этот аккаунт связываться, и никто бы понятия не будет иметь, что вы на сайте там каком-нибудь по продаже автомобильных шин свои там дела делаете, понимаете? Вот и все, это просто доступ в интернет. До речі, є ще порада. Так роблять жанчини. Ну, мужчини так само роблять. У Інстаграмі, коли тобі потрібно поглядіти твоїм былим хлопцям ці дівчини, ти заводиш аккаунт ноготочки 357 Витебск, і Я у тебе... ведаю твой другий аккаунт. Я ведаю твой shadow аккаунт. Так? Instagram. У мяне немає, у мяне і былых ніколі Я не ведаю. було. Да ты не за Але былымі порада, сачыш, калі вам ты патрэбна ананімнасць, За моими былымі сачыш. ты хацеў нешта сказаць, Денис, я бачу у твоих. А ці могуць у Беларусі і ўвогуле ў Расіі, напрыклад, стварыць так званы суверэнны інтэрнэт, як у Кітаі, усё зачыніць гэту прастору і вось інтэрнэт для интернету. Белорусский интернет, российский интернет. Я уже в России, на самом деле, об этом говорят, если не ошибаюсь, с каких-то там начала десятых. Называли его чебурнет. Чебурнет, так. Да. Почему чебурнет? Потому что его хотели назвать чебурашка. Да. В итоге стало такое название чебурнет. Вот. И на самом деле такая возможность есть. И более того, они к этому идут. Обратите внимание, что происходит в России. Они под соусом того, что атакуют беспилотники, они блокируют мобильный интернет. Но работает в этот момент белый список, то есть белый список каких-то сайтов. Он прекрасно работает, несмотря на дроны и прочее. То есть вы можете... Тот же мессенджер Макс работает в этот момент. И это, по сути, вот этот вот шаг к этому чебурнету. То есть в какой-то момент будут работать только те самые белые сайты, которые там прошли разрешение, заплатили кому-то деньги. Там. Гэта спроба. Пакуль яшчэ спроба такая. Ну да, я думаю, что к этому идет. Это в России, я почти уверен, ну, если все сохранится как есть, текущая ситуация политическая, что в итоге так и будет. А в Беларуси я не совсем уверен. Объясню почему. Потому что, ну, на мой взгляд, это немножко связано примерно с тем, что как в Беларуси до сих пор нет российского рубля, который уже обещали там с 96-го какого-то там года, говорили, что вот сейчас будет общая валюта. Потому что это потеря независимости в каком-то и в интернете. Да? То есть Лукашенко не будет, соответственно, выбирать, какие сайты показывать, да, свои там какие-то, и он будет давать какие-то... Ну, все будут получать российские нарративы. Ему это не нужно. А денег, чтобы сделать белорусский там... Не знаю, чебурнет неправильно называется. Яны уже зрабілі свой... Бульбанет. Мне Бульбанет, называли его уже бульбанет. Да, бульбанет, бульбанет, я очень сильно сомневаюсь, что сейчас возможен, потому что, ну, в России к этому очень долго идут, и у них все-таки больше возможностей.
В Беларуси проще, наверное, пойти по пути просто там блокировки неугодных ресурсов, садить людей за подписки и так далее, и так далее. Ну, гэта пра тое, што яны, беларускі рэжым, ён не думае пра тое, каб распаўсюджваць свае гэтыя ідэі. Ну, і ідэі у іх, мабыць, не такія зэцніцкія, каб іх распаўсюджваць, нечым ганарыцца. Але вось у незалежных медыа калісьці, мне падаецца, год ці паўтары гады таму было такое пытанне, напрыклад, Расія добра перайшла ў кантакце, і з Ютуба яны перанеслі ўсе свае буйныя праекты блогераў, усіх, хто хоча выжываць у Расіі, яны ўсе, хто мог, перайшоў у ВКонтакце, і там людзі глядзяць вось гэты контент, які там усялякія камедзі, Сабчак, там ЧБД, вот это вот усё самае папулярнае. Яны перайшлі. І ў беларускіх медыа было пытанне, калі мы хочам працаваць з беларускім гледачом, які часткова таксама глядзіць, ну, шмат хто глядзіць расійскі контент, то бок ужываюць яго і выкарыстоўвае ў кантакце як платформу для прагляда расійскага контента. Ці трэба беларускім незалежным медыям таксама свой контент паралельна з Ютубам, Фейсбукам, Інстаграмам, вядомымі платформамі сеяць у гэтым кантакце. Пляцоўка, ты маеш на увазе мець нейкую... Так, у кожнага... Так спрабавалі же зрабіць з навінамі. Не новую пляцоўку. ВКонтакце. Вось у ВКонтакце зараз папулярная для ўжывання платформа для відэа. І вось гэта такое пытанне, калі мы хочам распаўсюджваць свае ідэі, вось зараз, каб там раніца з Белсатам была там, трэба выходзіць ва ВКонтакце, але з этычнага боку. Я скажу так, что кроме вот этической стороны вопроса, здесь есть сторона, во-первых, безопасности, кто подпишется на Белсат ВКонтакте, и это увидят тех, кто подпишется, и, соответственно, ну, вы знаете дальше, что произойдет дальше. Это первый момент. А второй момент, захочет ли ВКонтакте, чтобы там был Белсат, и не заблокирует его, как он блокирует, скажем, все неугодные там, не знаю, ресурсы. Да? Там, мне сложно представить, что условно телеканал «Дождь» был бы ВКонтакте, я не знаю, наверное, первые 5 минут он бы побыл, потом бы закрыл. Вот, поэтому тут вот такой момент. Поэтому, да, конечно, нужно искать абсолютно все возможности для распространения, но тут вопрос не только в этике. Еще, кстати, по поводу Ютуба в России. На самом деле, почему так произошло? Тут с двух сторон произошла такая история. С одной стороны, да, действительно, ВКонтакте начали пушить и переходить. А с другой стороны, Ютуб, когда началась полномасштабная война, он же сам остановил всю монетизацию российских блогеров. А это их деньги. И тут вопрос не в аудитории даже, скорее, у них был, а в деньгах. Я думаю, что если бы у них вот эту монетизацию не прикрыли, они бы сильно медленнее переходили ВКонтакте. Но это мое размышление, это я предполагаю. Так, я не знаю. Так, это питание, до речі, задавала, я пам'ятаю, прости господи, на пресс-конференції Путіна. Настя Івлеєва, блогерка вядомая, і пасля Влад Бумага, беларускі блогер, про тое, што а як же ж мы ж зарабляем грошы ў Ютубе, а навошта блакаваць і навошта нам новыя платформы, але яны не смаглі атрымаць адказ на гэтае пытанне, бо там чалавек з папкі працуе, ён не ведае, што такое інтэрнэт. Дарэчы, вось ведаеце, што інтэрнэт гэта не толькі пра размовы і карысны контент, гэта і зона рызыкі, трэба адзначыць. Пра адзін з такіх выклікаў для беларускага грамадства мы зараз паглядзім, Дзіма, з табой невялічкі сюжэт. Гэта пра онлайн-казіно. І онлайн-латарэя. Онлайн-латарэя. Давайце зараз паглядзім і вернемся ў студыю. Пакуль традыцыйныя казіно ў Беларусі працуюць паводле жорсткіх правілаў, у краіне вось ужо некалькі гадоў квітнее рэсурс, які дэ-факта з'яўляецца ігральнай заляй, але дэ-юрэ лічыцца латарэяй. Гаворка пра Белбет, праект пад патранажам, каго б вы думалі, правільна, кіраўніцтва справамі прэзідэнта. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтра, сэрвіс ігнаруе элементарныя нормы бяспекі. Галоўная праблема Белбета – адсутнасць рэальнай ідэнтыфікацыі карыстальнікаў. Калі ў звычайным казіно у вас патрабуюць пашпарт і ўзрост 21+, то віртуальныя дзверы Белбета адчыненыя для кожнага. Гэта прывяло да сапраўднай сацыяльнай катастрофы. У азартныя гульні на рэальныя грошы масава ўцягваюцца дзеці. Сэрвіс не правярае асобу гульца, таму падлеткі прайграюць бацькоўскія грошы, не выходзячы са свайго пакоя. Бацькі, якія сутыкнуліся з гэтай бядой, атрымліваюць ад арганізатараў кароткі адказ. Гэта ваша адказнасць. А вярнуць сродкі, выдаткаваныя дзіцём, практычна немагчыма.
Юрысты называюць сітуацыю анамальнай. Дзяржава адначасова з'яўляецца і ўласнікам бізнесу, і аўтарам законаў, якія ствараюць для гэтага праекта ільготныя ўмовы, знішчаючы любую канкурэнцыю. Прыбыткі Белбету ўражваюць. У 2023 годзе РУП беларускія латарэі планавала зарабіць каля $1 800 000 000. Больш за 99% гэтай выручкі прыпадае менавіта на Белбет. Паводле расследавальнікаў, гэтыя грошы ідуць не на сацыяльную дапамогу, а на праекты, блізкія да атачэння Александра Лукашэнкі, напрыклад, на падтрымку прапагандыстаў. Пакуль дзяржаўныя медыа шматслоўна разважаюць пра абарону сямейных каштоўнасцяў, дзяржаўная латарэя працягвае цынічна зарабляць на залежнасці беларускіх школьнікаў. Дарэчы, гэта яшчэ адзін ракурс. Вось, гэта пра інтэрнэт. Гэта таксама небяспечнасць інтэрнэт. Не трэба набываць квіток на пошце. Так, вось, раней трэба было набыць і гуляць. У гэта называюць там Белбет і іншыя платформы онлайн-латарэя, каб не было казіно, каб можна было неяк змяншаць гэты ўзрост. Але не вельмі разумею, калі ты заходзіш на сайт, там трэба напісаць апку, пампуеш, трэба напісаць табе ёсць 18 гадоў, і дзеці такія, так, ёсць, ады можна. Як вось на такіх платформах і на платформах з відэа для дарослых, скажем так, таксама як гэта верыфікацыя ўзросту, геалакацыі і права на выкарыстанне такога контенту ці такой вось латарэі, як гэта працуе? Ну, смотрите, тут же какая история? Все зависит от того, насколько платформа хочет действительно это проверить. То есть, насколько для галочки сказать какому-то регулятору, что да, вот мы же спросили, он сказал, что 18 лет есть. Все, мы свое со стороны, как бы, они еще там какую-нибудь оферту там на 10 страниц юридически выверенную сделают, где скажут, что мы снимаемся все, если вы нас обманули, мы снимаемся все, как это сказать, все вопросы. Всю отказность, так? Да, всю ответственность мы снимаем и все. Поэтому тут в этом вопрос. Вопрос в том, насколько платформа действительно хочет. Когда она может захотеть, если это связано с какими-то, скажем так, сильными расходами и дальнейшими, как правильно выразиться, дальнейшей необходимостью взыскания денег. То есть, чтобы им было легче дальше взыскать, конечно, им лучше проверить этого человека, что он действительно там совершеннолетний и так далее, что у него есть. Ну, я думаю, что при большом желании они могут запросить скан паспорта, фотографию с паспортом. Это уже делают многие сервисы. Робіць так? Ну, да. Ну, нет, я не знаю, как игровые. С Белбетом так не вядома, але шмат хто... Ну, допустим, да, там всякие платежные системы они будут просить, они будут верификовать это все, да. То есть так это работает. То есть при желании... С Револютом так было. Например, Револют, да, потому что платежная система. Вот, и если к этому относиться серьезно, то должно быть именно так. То есть какой-то максимально выверенный. То есть, я не знаю, в Германии вообще сим-карту нельзя активировать без видеозвонка, например. Да? А калісьці в Беларусі нельга было набыць сим-карту без пашпарта. Я памятаю, мабыць, не, зараз мне падаецца ўсё. Слушайте, а ці бацькі могуць паставіць нейкі блок, такі, каб дзіця не пайшло... На телефоне ж ёсць не бацьковскі контроль. Ну, смотрите, да, все эти, опять же, как сказать... У сваім смартфоне бацькі могуць бачыць, што зараз адбываецца ў смартфоне дачкі? Есть, ну, не знаю насчет iOS, но в Android, по-моему, есть такие возможности. Вот, родительский контроль и на компьютере это можно настраивать, Windows позволяет, и Mac позволяет. Вот, но... Опять же, вопрос, как ребенок сможет это обойти потом. То есть, если очень хочется, всегда можно найти способ, как это можно обойти. До речі, яшчэ такая падобная. Выбачайце, што я латарэю з гульнямі спрабую вам вось падаць гэту інфармацыю, але ёсць на R нейкая гульня, зараз усе дзеці... Roblox. Roblox, так? Гэта не рэклама. Заблакаваны ў Расіі. Так, але вось гэтая гульня я бачыла, як у бацькоў з картак спісваюцца грошы на гэты Roblox, і дзеці заўсёды, гэта ўжо такі торг, дзеці падыходзяць, а калі я прыберуся ў хаце, ты даш мне картку, а калі яна прывязаная да гэтай гульні, і вось
я апошні год назіраю за рознымі дзецьмі з гэтай гульнёй, гэта выглядае як залежнасць. Я не ведаю, што там за гульня, але гэта вельмі падобна на нейкае казіно, бо ім заўсёды патрэбныя грошы, і на картках бацькоў заўсёды гэта спісана. Мне падаецца, гэта таксама вельмі небяспечна, з гэтым вось трэба. Я тут могу только так сказать, что такая возможность есть всегда. У ребенка раньше всегда была возможность, там, не знаю, залезть в кошелек и вытащить деньги у родителей, или там, где лежат, знает, где, там, не знаю, папа хранит заначку, там, оттуда вытянуть пару купюр. Карточки никто не мешает, опять же, с кошелька взять, привязать к своему аккаунту, если очень хочется. И как минимум какую-то часть этих денег успеть потратить, пока родители не заметят. Поэтому... здесь вопрос, скорее, мне кажется, лежит... Это просто новые технологии, новые способы траты этих денег появились. Тут нужно останавливаться, мне кажется, смотреть в корень, да, уже общение родителей с ребенком, объяснение, а дальше уже ребенок сам понимает, должен понимать, что можно, что нельзя. До речі, у нас ёсць сюжэт на гэтую тэму, як дзецям пра онлайн-латарэі, пра гульні, пра тое, як з гэтымі залежнасцямі працаваць, якія парады для бацькоў ёсць, як працаваць з дзецьмі, з дзеткамі, якія гэтым усім цікавяцца. Дзякуй вялікі, Зміцер. Мы зараз, дзякуй, што прыйшлі да нас. Гэта наш эксперт вось па ўсяму, што ёсць у інтэрнэце. AI. And internet. Эксперт Зміцер. Дзякуй вялікі. А мы глядзім сюжэт з парадамі для бацькоў. Дзеці і падлеткі ўсё часцей трапляюць у пастку азартных гульняў. Каб разабрацца ў каранях лудаманіі, мы пагаварылі са спецыялістам і высветлілі, залежнасць не ўзнікае на пустым месцы. Яна заўсёды фарміруецца на скрыжаванні двух фактараў – уразлівасці дзіцяці і асяроддзя, якое вельмі часта спецыяльна сканструявана так, каб эксплуатаваць гэтую уразлівасць. Удерживается внимание, подкрепление, быстрые платежи, чтобы человек, в данном случае ребенок, не успел сориентироваться, не успел понять, что происходит, дать иллюзию контроля, иллюзию власти, что может быть особенно значимо для подростков. И подростковый мозг как раз-таки особенно чувствителен к таким механизмам. Асабліва небяспечна, калі дзіця не мае эмацыйнага кантэйнера ў выглядзе значнага дарослага. Дзіця не раскажа пра свае праблемы, калі думае, што памылка раўняецца страце любові бацькоў, а надзейная сувязь з дарослым зніжае рызыку залежнасці. Страх жа, ў сваю чаргу, звярнуцца да бацькі узмацняе залежнасць. Если за ошибкой ребенка следует унижение, крик, ребенок начинает прятать свое поведение. А скрытность – это самый главный союзник, собственно, формирования любой зависимости. Агулам жа важна выбудаваць правільныя адносіны і межы ў стасунках са сваім дзіцём. Запреты какие-то, но важно, чтобы они были понятны ребенку. Жесткие лимиты на платежи, например, или донаты, да, возрастные фильтры, обсуждение рисков. Но супер важно, чтобы это все было ребенку понятно, чтобы не просто «я так сказала, потому что я мама». Можна забраць тэлефон, аднак пры гэтым патлумачыць, за што і што трэба зрабіць, каб яго вярнулі. А вось крыкі і скандалы – кепскае развязанне. Из-за стыда и страха ребенок становится скрытным. А скрытность – это самый близкий друг зависимости. Поэтому задача родителей – настроить так контакт с ребенком, чтобы ему было не стыдно, не страшно прийти и рассказать о чем-то, о чем, на самом деле может быть и стыдно, и страшно. Будьце саюзнікамі свайго дзіцяці, а не яго суддзёй. Толькі так можна перамагчы ў гульні, дзе правілы прыдуманыя не намі. Гэта былі парады ад псіхолага тым, чые дзеці трапілі ў залежнасць. Я б хацела атрымаць парады для тых, у каго муж трапіў у залежнасць ад шахматы. Што ты там робіш у тэлефоне? А это можно в эфире? Я гуляю шахматы. Шахматы? У тэлефоне. О боже! Я гуляю шахматы. Я як не падайду, ён заўсёды там што-то пум-пум-пум-пум-пум.
Ну, бывает. Гэта шахматы. А гэта залежнасць? ці Яна гэта- лічыць, што гэта шахматы. Ну, Гэта хай. не. Ну, я думаю, это некая приемная залежность. Ну, наприклад, вось калі коціка ў інтэрнэце глядзіш, гэта незалежнасць, гэта трэба. А залежность, вот читаешь, мат, сядись и читая книжки свои Глядзі, разумные. як мне, які трэмор у шахматы жадаю пагуляць. Трэмор. Да рэчы, калі чытаеш, вось я люблю ноччу пачытаць рэдер, ён жа з падсветкай, там нармалёвая кніга, і Дзяніс мне заўсёды, ну давай, выключай. Ну, да. Так? Таксама залежнасць. Усё ў свеце залежнасць, калі гэта Давай, аб чым? Так, Зараз. сёння, Опять про як інтэрнэт. заўсёды гаворым пра інтэрнэт, які мінулыя 15-20 хвілінаў, але сёння цяпер распавяду вам пра тое, што самае папулярнае сярод відэа ў беларускім сегменце інтэрнэту, што стала самым папулярным. Ну, на першым месцы, безумоўна, гэта калапс у Менску і ў іншых гарадах, дзе ёсць тралейбусы. І вось пятніца 13 числа цалкам сябе апраўдала, і субота, і агулам мінулыя некалькі тыдняў былося тое самае, што вы зараз бачыце на сваіх экранах. Дзясяткі тралейбусных маршрутаў, прынамсі ў Менску, ад самой Малінаўкі маёй да Зелёнага Лугу чи госці. Тралейбусы просто сталі. Пасажыры штурмавалі, атрымліваецца, аўтобусы раніцай на працу, а кантактная сетка сталіцы працягвала іскрыць тое, што вы бачыце на сваіх экранах. Это такі супермодны феерверк ад Менск-трансу на 14 лютага, дзень А усіх скажуць, закаханых. змагары Не, ўсё. наколькі я ведаю, гэта ад солі нешта. Безумоўна, это ўжо цягнецца тыдзень, і прычына не ў марозе, а ў парадаксальнай вельмі сітуацыі. Это спалучэнне туману, то есть выпарванне снегу і солі. І вот гэты солевы аэразоль, які з дарог падымаецца ў паветра, ён асядае на правадах, і ў выніку выцякае ток, кароткія замыканні і нават вот такія вот вялікія пажары на лініях. А як вы лічыце, шаноўныя эксперты? Фізіка, Катя, З хіміяй разам, напэўна. Так, як вы лічыце, шаноўныя эксперты, па ўсяму? А ці тралейбусы гэта эфектыўны від транспарта? Мне падаецца, тралейбусы ёсць у Вільні, у Менску, ну, у Беларусі. Польшчы в гэтым горадзе, у Любліне. У адным Шматдзе. горадзе. А вы ведаеце, Няма што тралейбусаў. беларуская тралейбусная сетка самая вялікая ў свеце, менская. Самая вялікая па працягласці. Таму што электраэнергія, яна, відаць, у некаторых кропках зямнога шару танней, чым паліва, бензіны, которые згараюць. І таму, і па-другое, яна экалагічная. А ў мяне прапанова, глядзіце. Вось Лукашенко казаў выключыць святло ўсё, бо шмат электрычнасці, так? А можна ж проста Адрэзаць тралейбусы. забараніць тралейбусы. Хай тралейбусы ездзяць без рагоў. Але тады, да, крызіс будзе ў бензіне, не будзе паліва тады. А у нас не электро, у нас же электроавтобусы. А электробусы, ёсць адчуванне, што яны ад электрычнасці таксама працуюць, ад розеткі. Нешта вы мяне заблыталі, хлопцы, са сваёй фізікай, хіміяй, з Ідзем далей, давай троху спрасцім градус всіх гэтых Так, не надо мне спрашчаць, я інтэлектуальна... Давайте далей. Давайте пра вядомую беларускую Антарктыду. Значит, у соцсетках на гэтым тыдні завірусіліся кадры якіх і назвалі беларуская Антарктыда. Гэта все падмаладэчна. Ледзяны замак Снежнай каралевы яшчэ яго называюць. І гэта вялікая ледзяная глыба, якая ўзнікла проста пасярод поля ў вёсцы Гарнякі. Насамрэч, гэта айсберг, які вы хутка пабачыце, гэта вынік паломкі воданапорнай вежы. Давайте паглядзім, а пасля гэта і абмяркуем. Увага на экран. Такого в своей жизни я еще не видел. Огромная глыба льда, как на Северном полюсе, недалеко от Молодечно. Каляска, вось такая інсталяцыя з'явілася сама па сабе. Ёсць некалькі пытанняў. Па-першае, казалі, што гэта можа быць штучным інтэлектам, бо за дужа лагічна. Гэта штосьці здарылася ось у гэтай самай воданапорнай вежы. І вось вода... Ну так. Так і ёсць, я просто чытаў. Я чытаў. Я гэта бачыў. Вы умееце чытаць, але ведаеце, ну мы ж сказалі перад сном, так, я хутка спаць пайду. Просто праблема ў тым, што вот гэтыя прыгажэйшыя кадры гэта не штучны інтэлект, а па-другое, хто хоча з гэтым сфотаграфавацца ў 15 кіламетрах ад Маладэчна, але ўжо не можа, бо учора прыехалі МНСнікі і все гэта збілі, таму што непрыемны пах ад гэтага лёду з воданапорнай вежы, а па-другое, гэта небяспечна, гэты лёд рана ці позна абваліўся. А чаму непрыемны пах? Давайте па-першае. Што там было ў гэтай воданапорнай вежы? Не ведаю, гэта ну, але прыгожа. Так, але вельмі прыгожа, але больш гэтага няма. Ніхто не скажа слова сасуля? Прыгажосць не заўсёды прыемна пахне. О, глыбака. Ну як сказаў, інтэлектуал.
Так, а до речі, про прыгажосць мы працягнем. 14 лютага ўжо адгрымела, усе атрымалі свае, ці ўсе атрымалі свае падарункі. Ніхто, ну, я не. Ага. Значит, не все атрымалі падарункі, але большасць, напэўна, атрымалі все. Счастливенькие ходят. Счастливые женщины. Да, распаковали свои айфоны и так далее. Значит, и делятся своей радостью у интернетах, на відео здымаеце, показываете. Вот одно из таких відео з'явна беларускую такой, як бы мовіць, афарбоўку трапіла ў соцсетки. Давайте поглядим на романтику 14 лютага по-нашаму, по-беларуску. Выбачайце. Гэта мусіць чалавечак ісці як па пялёстках ружаў да некага Это асноўнага бульба падарунка. і цыбуля. Бульба і цыбулінкі. Такая шэрая бульба. Дзяніс, ну што б ты абраў? Вот так вот, толькі ўжо пасля ў гатаваным варыянце, ці гадзіннік? Здагадайся. А навошта пытаеш, калі ведаеш А адказ? селедец под футром такі, О, як секс. Магарова. Ой, А хтосьці таксама выкладаў у сеціве. А сяледзец пад футрам у форме А сляды да яго як? Пасля. Сляды пасля. Памятаеш ружовы маёнез? Конечно. Вось, ім можна... Мы учора не даціснулі тэму вось гэтых ружовасці прыгожай. А што стаім? Каго чакаем? Тогда давайте яшчэ паговорым пра адну справу, пра выключна беларускую зноў-такі справу, пра мову. Адзін з менскіх блогераў заўважыў за сабою і сваім расійскамоўным атачэннем некаторыя элементы беларускасці. Ён сабраў слоўцы, чыста беларускія, якія калісьці былі ў беларускай мове, але неяк перакачавалі ў расійскую, але мы пра гэта нават не ведаем, бо сутыкаемся з гэтым кожны дзень, і для нас гэта як быццам бы норма. Але зараз паглядзім і разбяромся. І вось ажно 7 серый ён выклаў такіх вот несупадзенняў словаў. Апошняе відэа учора выкладзена у TikTok і сабрала сёння 400 000 лайкаў, каментароў, прабачце. Не, праглядаў. 400 000 праглядаў. І каб каментароў было і лайкаў. Сяго берасці разам з вобласцю. Давайте глядзець і 401. уважліва слухаць. Ну, дверьми не ляпайте. Не ляпайте. Здравствуйте. Здравствуйте. Ого, как у вас дорого. Дорого. Мне, пожалуйста, какао. Какао. Держите 11 рублей. Ой, простите. Ничего, я споймал. Я споймал. Держите. Спасибо. Нема за что. Нема за что. Ну вось. А сэнс у чым яшчэ? У тым, што зроблена цікава смешна. Добра. Я, дарэчы, чытала пад такім ролікам, адным з гэтых ролікаў, пра тое, што толькі ў беларускай мове ёсць гэта «прысніць», якое ў расейскай лічыцца некарэктным. Я ведаю, што «сасніць» ёсць. Зваротны дзеяслоў. «Прысніць». Дарэчы, напішыце, ці вы выкарыстоўваеце, ці ёсць такое слово? Ёсць яшчэ іншае. Сніл, прысніл. Цікава. Яшчэ кажа, што толькі беларусы кажуць «окей». Окей. Я ведаю яшчэ як мінімум 3 краіны, дзе таксама кажуць окей. Великабрытанія, Злучаныя Штаты Амерыкі, Аўстралія, напрыклад. Там не паверыш, там таксама кажуць окей. Окей, вычурна так. Окей. Окей. Слухайце, а я знайшоў цікавае слово, беларускае, новае беларускае слово лабідуда. Лабідуда, паглядзіце. Лабідуда, гэта... Не лабубу? Нет, гэта абібок, такі шаляй-валяй, шалтай-балтай, такі Пра сябе, то бок. Заўсёды пра сябе. У гэтым эфіры заўсёды пра сябе. Дзякуй, вялікі Андруша. Ты папрацаваў, але мы чакаем твае новыя працы пад назвай «Іхнія каментары». Каментары, калі ласка, пішыце іх, я абавязкова абяру самае лепшае і прачытаю тут у эфіры. А вось пакуль ад цікавостак беларускіх выходзім на глобальны рынок пазітыўных ці не пазітыўных, ці не вельмі навінаў, цікавых навінаў, так. Якія выкарыстаны? У Перу дзень святого Валентина дапамог затрымаць наркагандлярак. Паліцыянт устроіў плюшавага мядзведзіка імітаваў дастаўку рамантычнага падарунку адной жанчын, каб выманіць яе з дому. На відэа, што здымаў іншы паліцыянт, бачна, як мядзведзік стаіць на каленях з падарункам, а калі жанчына спускаецца да яго, той кідаецца на яе і арыштоўвае. У хадзе аперацыі таксама затрымалі ейную падзельніцу і знайшлі 1000 пакетаў з какаінавую пастаю. Відэа незвычайнага затрымання выклалі ў акаунт мясцовай паліцыі, ды суправадзілі іранічным подпісам. Цытата: «Калі ён цябе кахае, то не дазволіць здзейсніць злачынства».
Пад гукі феерверкаў і духавых аркестраў у іспанскім Верыне распачаўся традыцыйны двухтыднёвы карнавал. Свята пачалося з камадрес, жаночага шэсця, падчас якога мужчыны застаюцца ў дома, а удзельніцы выходзяць у горад у белых сукенках з зоркамі ў валасах, у сініх і чырвоных касцюмах ды танцамі да поўначы. Няхай жыве камадрес де Верин. А ўжо пасля поўначы мужчыны і жанчыны аб'ядноўваюцца, ды пачынаецца начная праграма з музычным шоу, традыцыйнымі рытуаламі і смачнай ежай. Да Дня Святого Валентина у зоопарку Болгарской Варны обрали самую милую закаханую пару. Перемогли еўразійскія рысі, севару і віхры, набраўшы амаль 40% голосов. Спадзяёмся, што пара, якая перамагла, завядзе патомства, бо яны разам з 2022 года, і гэта станецца вялікім сюрпрызам для нас і для жыхароў гораду. Гэтыя грацыёзныя драпежнікі заваявалі сэрцы як наведнікаў зоопарку, так і онлайн-аўдыторыі. Апярэдзіўшы леапарду, Аміра і Кіяру прыкладна на чвэрць галасоў. Трэцяе месца падзялілі кенгуру і чорныя лебедзі. У іх па 11% падтрымання. Сярод удзельнікаў былі малпы, вярблюды і вялікія коцікі, а сімвалам вернасці і сямейнай адданасці шмат хто назвалі буслоў. У сацыяльных сетках севару і віхры ўжо называюць зоркамі зоопарку, і выглядае, што гэты тытул застанецца з імі надоўга. Там, калі змонтаваць, апошняя была такая злая абезьянка. Мне падаецца... Ладно. Як у люстэрка паглядзелася, так? Оно такое было, такая ранішняя обезьянка. Выбачайте, у меня сегодня добрый настрой, як вы зразумели. Ну что, пишите комментарии. Передай туды. Як вам? Гэта неделя. Я вельмі люблю неделю. Неделя гэта такое. Давайте почитаем комментарии. Ваши комментарии вы писали нешта? Так, комментарии пачну. Дазволю себе пачаць. Можна я скажу, што такое інтэрнет завіс? Да. Але пачнем с важного комментария. Пишут: так, что тут у нас? Опять одни подобайки ставьте. А где борьба? Хоть какая борьба? Никто из вас трех предложений логично связать не может. И ничего никому не может доказать из своих мыслей. По-русски написали? Нет, я перекладал. Давай, Борис. З якого? Борис! Гэта ты з нямецкага пераклада? Mein Kampf? Так, ты проиграл. Идем далее по комментариях. Ну, штосьці працуем на запыты наших... Я не зовсім зрозумів. Мы не можем связать трех словов. Не можешь сказать три сказы. Где твоя борьба? Для чаго? Бородись. Куды? Неважно, просто борись. Баруся. Да, добре, дякую за коментар. Дякую. Приймаємо. Так само задаюсь питання на конт вот этих, коли гарать сетки тролейбусные. Пишуть нам, коли поглядел наше пояснение про соль, не зрозумів нічого, якая була температура асфальту, што гэтая соль выпарвалася. І вот тут же мы не ведаем, як адказаць, але каментатор адзін нам падказаў, што соляны туман з дарогі, который падымаецца, ахапляе сеткі, і яны як бы выбухаюць, гэта соляны туман можа стварацца пры тэмпературы до минус 14 ажно. При минус 14 яна выпарваецца. Все. Минус 14 ўжо і выпарваецца, і вышэй. Слухайце, паспрабуйце, калі вы калісьці чысцілі некія для гарбаты вось гэтыя металёвыя прадметы, не ведаю, як яны, імбрыкі, нібыта. Соль туды, вось, калі ласка, і ваду. Паглядзіце, як яно будзе выпарвацца. Так, а калі яшчэ больш по-навуковаму, пры минус 14 салёная не замерзае, ствараецца яна ў мелкую дысперсію. І разбіваецца на маленькія кроплі. Мелкая дысперсія. Я нават ведаю, як Катя называць мелкай дыпрэсіяй. Згадаю, што гэта типа Бігфордов шнур, нешта такое ёсць. Бігфордов шнур. Вось, гэта не тая рэакцыя, не? Ох ты, моя... Я хочу, каб написали, што я вельмі розных словаў шмат. Ну реально, не больш за 3 сказы пакуль што у нас атрымліваецца. Да каментатараў. Вчора мы адсвяткавалі 14 лютага, і вось Вожык Патрыёт піша: а як прайшло 14 лютага, мы пабачым у лістападзе. Ён адлічыў 8 месяцаў і 9, прабачце, 9. Ну не можем мы связать 3 сказы, а то с якой радасці будзем лічбы правильно называць. Давай далей. Ідзем далей. На конт інтэрнэту нашага суверэннага, несуверэннага, светавога, піша той жа Вожык Патрыёт. Спрабуе 3 сказы цалкам зрабіць. Так, зноў на 1,5 сказах збіўся. Сёння часцей патрабуецца кантроль над бацькамі ў лічбавай прасторы, чым над дзецьмі. Ну, але слушна, шмат хто з дарослых, вось тыя людзі, якія выносяць свае грошы камусьці за тое, што нібыта вы камусьці, ну, па нейкім званку в інтэрнэце ідуць здымаць свае грошы
з банку і аддаюць незнаёмым людзям праз адзін тэлефонны звонок. І больш за тое гэта, і таксама хто ўдзельнічае вось у гэтых онлайн-казіно, у белбетах, што яшчэ там ёсць, ну гэта дарослыя, гэта не дзеці. То бок мы толькі тых, хто папяровыя квіточкі на пошце набывае, толькі тых мы не асуджаем. І лістамі, да, лістуецца. І у тэлефоннай будцы на пошце так замаўляюць Ёсць праблемка, што літаральна 2 тыдні таму вот эти тэлефонныя будкі цалкам знішчаныя. І таксафоны таксафоны пасля 80 гадоў існавання, апошні быў закрыты пару тыдняў. Апошні таксафон быў знят. А як тэлефанаваць цяпер? Куды? Каму? Адкуль? Навошта? Псіхіятрычку. Так вось і піша нам адзін каментатар. Гісторыя ідзе па спіралі. Хутка вернемся да радыё, лістоў. І чым чорт не жартуе, жывой размовы між людзьмі. Ох, не, гэта не. Гэта не. Вяртайцеся да тэлебачання. Дарэчы, нас жа можна глядзець не толькі ў інтэрнэце, але і па спадарожніку, калі ў вас ёсць тэлевізор. І спадарожнік. Што, гэта вялікая сетка. Вось вы калі ў гатэле зараз у нейкай еўрапейскай краіне, вы можете уключыць нас і там глядзець на вялікім экране. Там у каго ёсць, да, спадарожнік. Ай, ну, хлопцы, нешта добра. Пачуйце, што пачытаем. Давай яшчэ. У Расіі яшчэ і сігнал заблакавалі ў першую чаргу, нам пішуць. Пішуць, што абавязкова трэба двухфактарная аўтэнтыфікацыя, база. Трымаць сігнал на беларускім нумары пасля ўсяго, ну такое. Спрэчненька. На беларускім нумары трымаць безумоўна і тэлеграмы. Таксама тых, хто з'ехаў, ну, не варта. Да, дарэчы, а мне, падаецца, раней нельга было зарэгістравацца без нумара. Гэта зараз можна зрабіць. І цяпер не можна, але яго можна забіраюць. Так ці інакш, як вы забіраеш твой беларускі нумар з часам там... Гэта калі цябе там няма. А калі ты там ёсць, у цябе ёсць беларускі нумар. Шановнае гаспадарства, дзякуй за вашыя каментары. І ў канцы праграмы мы яшчэ раз іх зачытаем. І калі вам бяспечна, падпісвайцеся, ставце падабайкі, нам гэта вельмі важна. А той каментар, дзе кажуць, што мы не вельмі разумныя, не можам 3 сказы, мы яшчэ раз прачытаем, каб вы. А пакуль трохі року і бадзёрасці ў нашай раніцы, танчым, бо нядзеля ж наперадзе цэлы выходны. Тільки ніч не тримала, ніч нічого не значить. Залишитись разом і втекти від людей, чи згорати кожен раз. Залишитись одній між твоїх спокус і моїх німих образ. Захоплені в почуттях тримали світ у руках. Залише з тобою на сили вітра, на сили вітра. Сіль розсипали все, починали із нуля. Знову лід розбивали, лід нам усе пробачить. Залишились разом і втекли від людей, і згорали кожен раз. Залишились разом між твоїх спокус і моїх німих образ.
Это раніца з Белсата. Мы падрыхтавалі для вас цікавосткі. Але пакуль вы не разумееце, што гэта таму, калі ласка, не пераключайцеся. Не рабі так. Сачыце за эфірам. І пачнем мы другую гадзіну з невялічкага гістарычнага экскурсу, а дакладней з біяграфіі адной з самых вядомых жанчын Беларусі. І калі слухаць яе уважліва, біяграфію, то робіцца ясна. Нашыя жанчыны, нашыя беларускія жанчыны заўсёды былі з характарам. Можна і жанчыну слухаць уважліва. Рагнеда не такая простая дзяўчына, як нам падаецца. Мы не ведаем году яе нараджэння, але ведаем характар. Адкуль гэтая дзёрзкасць? Не хачу разуць, гэта форма адмаўлення сватам. Паводле звычаю, у першую шлюбную ноч невеста разувае мужа, здымае з яго боты. Але тут не проста адмова, але і страшная абраза, рабыніч. Ідзем далей. Пасля крывавага вяселля Уладзімір забірае яе ў Кіеў, дзе забівае свайго брата Яраполка, таго самага жаніха Рагнеды. Сам стае вялікім князем, але жонку, адну з жонак, бо ў яго іх шмат, селіць у сяле пад Кіевам, дзе бывае зусім нечаста. Жонцы дае новае імя – Гарыслава. І тут праз гады Рагнеда спрабуе забіць п'янага мужа, які заваліўся да яе пасля гулянкі. Зарэзаць. Володзе пашчасціла, своечасова прыцвярозіў. Але як пакараць жонку? Здаецца, адзін варыянт – смерць. Рагнеду апранаюць у княскую вопратку, каб чакала пакарання. Але на сцэну выходзіць Ізяслаў, іхні сын, якому гадкоў 7, з мячом. І тата мяняе рашэнне. Высылка дадому, на отчыну, то бок у полацкую зямлю. Але і тут цікава. Уладзімір нібыта прапануе ёй новага мужа замест сябе. А тая ізноў не хоча. Маўляў, лепш у манахіні, чым з тваімі мужикамі. Так Рагнеда з сынам аказваюцца ў новазбудаваным Заслаўі. Герб гораду дагэтуль прыўкрашвае герб Рурыкавічаў. Прычым, як дзеці, Рагвалодавічы, а не Уладзіміровічы. Гэта важна. То бок Уладзіміра яна нібы адмяніла, выкрэсліла з жыцця. Сама ж увайшла ў гісторыю не толькі як першая жанчына князёўна, але і як першая асветніца. Магчыма, самая адукаваная жанчына ў Беларусі 10 стагоддзя. Мінула больш як 1000 гадоў, але беларускія жанчыны засталіся адважнымі і разумнымі. Так? І як гэта... Не як закладнік кажаш. Не закладнік. Сам кажаш, самастойна. Ад сэрца Скажи яшчэ раз. душы. Прыгожыя, разумныя і самыя лепшыя беларускія жанчыны. Немагчыма спрачацца з гэтым вось відавочна разумнай заявай, мне падаецца. Але мы хочам распавесці вам разам з нашай наступнай госцей, выключнай, амбітнай, неверагоднай беларускай, якая заўсёды робіць нейкі двіж, варушняк і усялякае такое. Гэта Марыя Грыц у нашай студыі. Вы паглядзіце. Журналістка, актывістка, культурная дзеячка, фея, добрая фея. Каралева піратаў. Як скажаце, ваша новая роля? Вось зладзіла, так ужо зладзіла. Давай яшчэ раз. Мы неадначасова казалі ў нашай праграме, што гэта за... Давай па-перше, чаму вы каралева піратаў? Давайте па-перше. Таму што я собираю першы беларускі пірацкі флот. Гэта, мне падаецца, самая выключная будзе імпрэза года, так што на жнівень нічога не плануйце, акрамя як наведвання 22 жніўня, наведвання Капенгагена, калі вы хочаце далучыцца, і вы, спадзяюся, да першага беларускага пірацкага флота. А навошта? Мы паплывём за беларускім скарбам. Не каб рабаваць, але каб вяртаць нам нашу гісторыю і нашыя скарбы. Па-першае, на чым паплывем? Я спадзяюся, на яхтах, но калі ў кагосьці ёсць свае плавсредства, шчыра запрашаю. Навошта плывем у Капенгаген? У гістарычным музеі в Капенгагене захоўваецца крыж. Ён больш вядомы як крыж Дагмар, але ёсць даследаванні, што, імаверна, калі внучка князя Глеба, Сафія, пайшла замуж за, на хвіліначку, караля Даніі і сама стала каралевай, у падарунак альбо пасаг яна атрымала крыж. І ён зроблены ў тэхніцы такой же, як зроблены, так вось. Ён гэта, правда, ён не такі вялікі, як крыж Ефрасіні Полацкай. Его носили не ў руках, а на целе.
Вось. І калі бачыце, вот эта перегородкавая эмаля, гэта тэхніка, у якой зроблены таксама і крыж Ефрасіні Полацкай. І ёсць вось акурат даследаванне, што почерк майстра вельмі супадае з крыжом Ефрасіні Полацкай. І ёсць вялікая імавернасць, што гэта адна школа зроблена. А чаму гэтая вось жанчына, пра якую вы казалі, яна, канешне, была вось у Беларусі, а пасля каралевай паехала ў іншую еўрапейскую краіну без Софія Шенгена. Менская. Так, чаму яна такая, чаму яна... Софія Менская. Окей. Як трэба яе называць дакладна і чаму трэба пра яе ведаць? Бо не так шмат жанчынаў мы ўсё ж такі ведаем з беларускай. Ну, мне падаецца, што это больш пытанне да нас, так? Колькі жанчын мы ведаем, і як мы ўвогуле ведаем беларускую гісторыю. Калі мы 30... Ефрасінья Полацкая. Уже не кепска. Рагнеда. У Владимира Орлова есть целая кніга «Жанчыны беларускай гісторыі», і ўсім вельмі раю, там добра напісана. І таксама вось ён даволі добра ставіцца да таго, што Софія, што Софія наша княжна, і вось яна стала каралевай Даніі. Ён таксама падтрымлівае гэтую тэорыю, што немало. Вось. І калі пачытаць таксама ягоныя артыкулы, то не застаецца сумневаў. Канешне, калі вы беларусы і беларускі, напэўна, у датчан будуць іншыя меркаванні, але хто верне нам нашу гісторыю к нему? Пытае гэтых датчан? Не, ведаеце што? Не магу сказаць, што іх ніхто не пытае, таму што упершыню ідэя, што крыж, які, на хвіліначку, адна з галоўных святыняў Даніі, што ён мог быць з беларускіх земляў, выказала акурат датчанка, тагачасная дырэктарка гістарычнага музея, это быў 1976 ці 78 год. Карацей, час, калі ты не паедзеш в Савецкі Саюз там нешта даследаваць нейкія крыжы, але гэта вось то, як мы любім, што нашу гісторыю трошачку не мы нам вяртаем. Ну, цяпер хай і мы. Зацікаўлены. А у мяне пытанне яшчэ ёсць. А падкажыце, а вось, піратамі пойдзем мы гэтым флотам, напрыклад, а ёсць... А што называецца вось вярнуць? Гэта мы як будзем вяртаць гэты крыж і ці ёсць верагоднасць? Мабыць, у нас учора быў Рыгор Астапеня, апекун Мальдзіса. Мабыць, нам трэба, каб з намі апекун пайшоў на гэтым флоце. Не паверыце, які вузкі свет. Я абвесціла збор, і дзякуючы вам таксама мы сабіралі на репліку крыжа. То бок, крыж, які в музеі, яму амаль 1000 гадоў, і паглядзім праўдзе ў вочы, ён за гэты час стаміўся. То бок, ён выглядае як хутчэй як рэліквія, так? А не ювелірны выраб. І вось у мяне была... выкупіць яго нельга. Ну вы што, я нават сабе не ўяўляю, каб яны взялі і аддалі нацыянальная рэліквія. Крыж, так. То бок, у мяне няма фантазіі яго вярнуць фізічна, але класна яго вярнуць хаця бы ў нашу памяць, в наш культурны код яго вбудаваць. Але рэпліка, яна дазволіць нам пабачыць, як гэты крыж выглядаў амаль 1000 гадоў таму, як нашы князі трымалі яго ў руках. Канешне, у гэты крыж укладалі мощі святых, у нас пакуль мощі святых не шмат, прыкладна няма. Вось, але можа быць з пэўным часам ён стане вось менавіта як і замысляваўся мощевіком. Так вось, наконт грошай. Літаральна напярэдадні нашага з вами сустрэчы мне патэлефанаваў спадар Астапеня і сказаў, што для Мальдзіса будзе вялікім гонарам закрыць збор на крыж, так што я нас віншую, у нас будзе крыж. Сапраўдны апякун. Рыгор і ўся каманда Мальдзіса, мы вас віншуем, бо гэта вельмі... Давайте распавядзем яшчэ раз. Мы калісьці ў эфіры казалі, таксама абмяркоўвалі гэты збор, што гэта быў збор на рэпліку гэта крыжа, які, я так разумею, будзе падрыхтаваны ўжо да нашага пірацкага... Як гэта назваць? Імпрэзы. Вось. І ён пойдзе, паплыве, як кажуць сапраўдныя піраты, да Даніі, так? І там мы ўжо будзем... Вельмі лагічнае пытанне, якое ты, напэўна, збіраешся мне задаць, на што нам плыць в Капенгаген, калі мы робім сваю репліку. Але так як в Капенгагене адбылася вялікая частка жыцця нашай і іх каралевы, ёсць сам гэты крыж, ёсць месца пахавання каралевы Сафіі. Усё гэта лагічна нас прыводзіць да таго, што як мы можам усю гэту гісторыю ўзяць толькі вось як бы крыжом, а не цалкам. І таму вось мы паплывем в Капенгаген, паглядзім у музеі уласна на сам гэты артефакт,
І яшчэ ў Даніі ёсць такая традыцыя, яны робяць рэплікі крыжа на нейкія выбітныя мерапрыемствы. Напрыклад, калі да іх іншыя манархі прыязджаюць, ці калі нараджаюцца дзяўчаты, робяць маленькі крыжык. Вось, калі людзі выбіраюцца шлюбам, то бок это што-то такое выбітнае мусіць быць. І я падумала, што класна спалучыць нашы і дацкія традыцыі. І вось, каб дацкага боку урачыста нам быў перададзены гэты крыж, гэтая рэпліка. Таксама мы наведаем месца пахавання каралевы Сафіі, мы паглядзім. Яе лёс такі быў поўны віроў, што это, ну, сапраўды на Netflix можна здымаць серыял. Там патрысаючая гісторыя. І вось паглядзець на крыж, паслухаць экскурсію, паглядзець на гэты музей, паглядзець, дзе пражыла, як бы в эміграцыі жанчына, якая стала мацер'ю дацкіх каралей. А як стаць піраткай ці піратам вашага флоту, які пойдзе да Даніі? Ці трэба там, я не ведаю, прышчэпкі нейкія? Ну, зразумела, гэта Данія, гэта Еўропа, гэта не Афрыка. Які рост, узрост, вес? Адзінае, што вам трэба, каб далучыцца да нашай вот этого дзіўнага мерапрыемства, быць у Капенгагене. То бок у нас будзе водная частка, калі мы будзем плыць, калі хтосьці хоча далучыцца, шчыра запрашаю. Калі хтосьці не любіць плыць, мякка кажучы, вось, то можна прайсціся. Са сваім плаўсродкам. Можна са сваім, можа быць і... Глядзіце, якая гісторыя. На сёння дакладна я магу сказаць, што ў нас ёсць крыж, таму што вось гаспадара ступеня нас ашчаслівілі і яшчэ 64 чалавекі ахвяравалі на крыж. Дзякуй. Акрамя таго, я падалася на Grand Art Power, і калі яго падтрымаюць, то ў нас будзе сапраўдны флот. Пакуль што адказу няма, я яшчэ не магу сказаць. Але Сергея Будкіна мы запрашаем наш эфір і ўсіх, хто там прымае. У нас так гэта працуе. Ты ведаеш, што там Будкін, так? Ну, Рада культуры. Я ўсё пра ўсіх колькі ўжо ведаю. піратаў сабралося? Так як у нас такая сітуацыя, што пра кагосьці можна, пра кагосьці не можна гаварыць, моя каманда вельмі плавучая, скажем так. Вось, яшчэ было шмат пытанняў, а чаму піраты? То бок, як бы, это зусім не беларуская традыцыя, правда? Але вам вельмі пасуе, Марына. Дзякуй, і вам вельмі пасуе. Думаю, нам всім это вельмі пасуе. І былі нават такія ідэі, што, ну, як бы, флёр у піратства можа быць не зусім такой, якім варта было бы беларускую супольнасць афарбоўваць. Але паглядзім праўдзе ў вочы у такой заходняй цывілізацыі, заходняй культуры. Піраты гэта ўжо не такія монстры, якімі яны былі там у сярэднявеччы ці там у новым часе. Гэта больш рамантызаваная гісторыя, так? Гэта ўжо фільм «Піраты Карыбскага моря», гэта ўжо «Ван Піс», другі сезон, які выйдзе сёлета, і мы паглядзім, што тамашнія піраты, гэта людзі, які з запаленым сэрцам, з нейкай грандыёзнай ідэяй ператвараюць свет на лепшае. І мне падаецца, это же наша гісторыя. А так, як у нас няма... Яны добрыя. Яны ператвараюць свет на лепш. Яны вынаходнікі. Яны нясуць каханне свету, піраты. Мы вось такія піраты. Так, як беларускіх піратаў яшчэ не было, яны могуць быць любымі. Вот, дарэчы, песня нам бы таксама не замінала. І будзе. Пугача трэба браць, я не ведаю. З гітарамі. Людзей, якія ўмеюць на гітар. Ёсць мем пра тое, што якой я была прынцэсай, якой я хацела ў дзяцінстве быць прынцэсай. Вось я хацела быць як капітан Джек Варабей. І я, глядзі, як мы сустрэліся. Мой любімы пірат — гэта Фрэнсіс Дрейк. Фрэнсіс Дрейк. Пірат, які працаваў на брытанскую карону. А у вольны час ён быў піратам. Вольны час. У яго была у яго была грамата. Калі няма вайны, ён пірат. Калі вайна, Брытанія з кімсьці ваюе, тады ён ідзе... То бок з намі ты пойдзеш у гэтае падарожжа на гэтае імпрэзы. Фрэнсіс Дрейк праліў Дрейка паміж Антарктыдай і... Так, гэта іншае. А давайте пра дацкую беларускую гісторыю. А як вось, калі зараз мы натхнілі, я спадзяюся, кагосьці, далучыцца да флоту, вам пісаць или во флот? Пішыце во флот. Глядзіце, самае галоўнае купіць квіток у Капенгаген. Я думала, галоўнае капелюш. І мець капелюш. Так як у нас такая стихійная каманда, вы можаце таксама далучыцца з любым праектам, калі ён вас натхніў. Напрыклад, выдавецтва Гутенберг, яны прапанавалі зрабіць кніжку для дзетак з налепкамі, каб дзеці ведалі, што за Сафія і чаму яна слынная. Ёсць людзі, якія літаральна толькі што мы ў грымёрцы сидзелі, размаўлялі з дзяўчатамі,
і з'явілася стилістка ў нашай арганізацыі. Таму шчыра запрашаю з любой ідэі, а калі ідэй няма, просто хочацца стаць часткай, набываеце квіток 22 жніўня ў Капенгагене. Я думаю, што мы с вами яшчэ сустрэнемся па дэталях. Ладно. Вось. Таму это будзе такі адкрыты флешмоб, хто далучыцца, таму і дзякуй Богу. Я зараз... 15 чалавек на куфар мертвяка. Я зараз уяўляю, як дзесьці каля Менскага мора людзі бяруць як гэта кару, як гэта некага дрэва. І ведаеце, робяць маленькі вось гэты карабель такі, туды ўтыкаюць гэты сцяжок. І на Капенгаген. Час ёсць. А як гучыць на Капенгаген? Гэта надо неяк больш бадзёра, як піраты. Давайте. На Капенгаген! Это ўжо д'артаньяншчына. Дзякуй, вялікі. Марыя Грыз, тая самая жанчына, якая робіць такі заўсёды нейкія цуды, заўсёды. Кацярына, у мяне ёсць ідэя. Вось, калі вам патрэбны варушняк, гэта да Марыі Грыз. І дзякуй усім, хто далучыўся да збора на крыж, бо гэта вы героі, вы сапраўдны герой. Так, а нас ужо чакае іншае падарожжа ў свет моды з Ганнай Прышывалкай. Вітаю, сябры! З вами рубрика «Раніца на стылі». Адразу за мужчынскімі тыднямі моды ў Парыжы прайшоў куцюрны тыдзень. Куцюрная або высокая мода нарадзілася ў Парыжы, і толькі гэты горад мае права праводзіць куцюрныя паказы з удзелам модных дамоў, якія маюць атэлье ў Парыжы, шыюць асабістую замову, а таксама маюць дазвол на ўдзел ад сіндыкату моды, французскай арганізацыі, якая з'яўляецца органам кіраўніцтва моды. Таму гэта, іншымі словамі, модны алімп. Кожная адзінка вобразу на такім паказе павінна быць на 80% зроблена ўручную і каштуе звычайна дзесяткі і сотні тысяч еўраў. Але куцюрныя тыдні – гэта гісторыя не пра трэнды і продажы. Гэта найперш дэманстрацыя найвышэйшага ўзроўня майстэрства, захаванне традыцыяў брэнду і яго моднага ДНК і гісторыі, ну і ды ж вядома, іміджу брэнда. Сёлета ў куцюрным тыдні моды бралі ўдзел 20 брэндаў, сярод якіх шырока вядомыя Скепарэлі, Д'ёр, Шанель, Валентына ды іншыя. Для двух маладых дызайнераў гэтыя паказы сталіся дэбютам. Французскі дызайнер Матьё Блязі упершыню рыхтаваў куцюрны паказ для дому Шанель, у якім ён крэатыўны дырэктар з 2025 года. Паказ быў натхнёны класічнымі сілуэтамі, прыдуманымі Коко Шанель, але ў сучасным варыянце. Акрамя гэтага, натхненнем для калекцыі сталася дыснеўская папялушка і птушкі. Для нас паказ прывабны яшчэ і тым, што ў ім брала ўдзел у якасці мадэлі нашая суайчынніца. І гэта сапраўднае кар'ернае дасягненне, бо кастынг на паказы такога ўзроўню вельмі стараны. Можам ганарыцца нашай прыгажуняй. Джонатан Андерсон, хоць і вельмі малады дызайнер, але ўжо і тройчы прызнаны дызайнерам года ў 23, 24 і 25 годзе, дэбютаваў для моднага дому Д'ёр. Ён вельмі клапатліва працуе са спадчынаю моднага дома і яго архівамі. У аснову паказу заклалі тэму кветак, асабліва цыкламенаў і гартэнзіяў, бо кветкі былі галоўнай тэмай у пачатку існавання дому. Брэнд Валентына пад кіраўніцтвам Александра Мікелі гэтым разам быў неймаверна эпатажны, яскравы і незвычайны з пункту гледжання сцэнаграфіі, рэжысуры і музычнага суправаджэння. Калекцыю прысвяцілі гісторыі кінематографу і заснавальніку дома Валентына Гаравані, які пакінуў наш свет сёлета 19 студзеня. Былі і іншыя неймаверныя калекцыі ў межах глобальнай падзеі, але вы, магчыма, хочаце запытаць мяне, навошта нам, звычайным людзям, дастаткова далёкім ад моды, Парыжу і тым больш куцюры ўсё гэта ведаць? А я адкажу так. Калі знайсці 15 хвілінаў і паглядзець куцюрны паказ, то эфект будзе такі, нібыта вы паслухалі канцэрт, паглядзелі экспазіцыю сучаснага мастацтва ў галерэі і сталіся сведкам невялікага мастацкага перформансу. Трэба разумець, што мода ўжо не толькі пра адзенне і рэчы. Сёння модная індустрыя мае забаўляльны, асветніцкі, сацыяльны і нават палітычны характар. Яна моцна ўплывае на іншыя сферы жыцця, медыі, сацыяльныя сеткі, шоу-індустрыю, кіно, спорт і гэтак далей. Валоданне моднымі тэндэнцыямі – гэта індыкатар сучаснасці і прагрэсіўнасці. Акрамя ўсяго, мода
мода і асабліва высокая мода гэта цудоўны спосаб пераключыцца ад паўсядзённасці і рэчаіснасці ды напоўніцца натхненнем і прыгажосцю. Зычу, каб у вашым жыцці было як мага больш прыгажосці. Пагатоў ужо зусім хутка вясна. Да новых сустрэчаў, сябры. Дзякуй, Ганна, дзякуй за гэты сучасны экскурс, як кажуць. І за модныя парады, вось мы заўсёды на іх абапіраемся і абнаўляем гардэроб асэнсавана, так, Дзяніс? Так, заўсёды асэнсавана. Мы ўсё робім асэнсавана, і вось зараз асэнсавана. Мы гатовыя для імпрэзаў, вечарынаў і фестываляў. Дарэчы, пра фестывалі літаральна ў гэтыя дні праходзіць Берлінале, і пра самыя значныя стужкі, пра самыя цікавыя стужкі гэтага фестывалю наш наступны матэрыял. У Нямецчыне распачаўся 76-й Берлінале. Сёлета на кінафестывале пакажуць больш за 200 стужак. Гэта як сямейныя ды дзіцячыя карціны, так і фільмы на вострыя палітычныя тэмы. Да прыкладу, ў праграме стужка аўстрыйскага рэжысёра Патрыка Шыі пра эміграцыю расейцаў пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. У цэнтры ўвагі Маргарыта, Юрый ды іхныя сябры, якія не могуць вярнуцца дадому, бо там іх чакае турма альбо армія. Украінскую перспектыву паказвае дакументальны фільм «Сляды» Алісы Каваленка і Марысі Нікіцюк. Стужка апавядае пра жанчын, ахвяраў сексуальнага гвалту з боку расійскіх вайскоўцаў. Я упала і почали мене бити ногами. Соглашайся, сука, по-хорошему, а то сейчас я стрелю. Сярод фаварыту фестывалю карціна з галівудскім акторам Чэнінгам Тэйтумам «Жозефіна» пра траўматычны досвед бацькі і маленькай дзяўчынкі, якія сталіся сведкамі згвалтавання. Таксама пакажу драму «Намора» з Эймі Эдамс пра наступствы жаночай алказалежнасці і абразанне кустоў ружу бразільскага рэжысёра Карыма Айнуза пра таямніцы багатага сямейства. Ад кінапрэм'ер пераходзім да літаратурных навінак. У нас у гасцях наш наступны, прабачце, госць. Госць у гасцях, ну а чаму не, Антон Беляев. І галоўная нагода, з якой мы запрасілі Антона, гэта ягоная кніга. А што, Антон, што за валізка? Вось, па-першае, добрай раніцы. Добрай раніцы. Як кажуць у Варшаве. Мы бачыліся у будынку БТ. І АНТ. І АНТ. І яшчэ дзесьці у гандлёвым цэнтры Карона. Гэта было даўно. Так бывае, так бывае. Так, зараз праверым адну рэч. Калі зрабіць так, вось павінен быць гук. Павінен быць эйсментам. Выбачай. Чуеш, вось так. Гэта такая лёгенькая імпрэзка. Валізка, гэта, сімвал такі, які на прэзентацыі кнігі я заўжды бяру з сабою. І там, вось, калі я адчыняю яшчэ раз, дзесьці павінен быць гук, кожны раз, з'яўляецца нейкая рэч. Па-першае, вось, спецыяльна для цябе. Ведаю, што ты таксама аўтар. Я такі. Ад цябе чакаю з подпісам, ад мяне таксама. Ты не падрыхтаваны прыйшоў. Так, спадарыня. Таксама. Для мяне. Так, давайте покажу. Называется «Как я провел лето». Да, пока на русском языке, будет на белорусском обязательно. Кто перекладает? Ой, там, как кто это сказать? Кто треба, той и коллектив перекладает. авторов работает над этим, да. За это им огромное спасибо. Ну, расповедайте про что. А это чемоданчик помогает обычно. Так. Дело-то как? Книга довольно юморная. Ага. Как оказалось, мне так сказали. Хотя по грустному поводу. И в чемоданчике обычно, когда я веду презентацию, есть вещи, которые в этой книге описываются. Например, вот если достать, такие вот тапочки, например, есть, которые всем выдают в СИЗО. Ага. Вот. И шаолиньские монахи, на самом-то деле, они дети, потому что, что они умеют? А вот те, кто сидят в СИЗО, они на этих самых тапочках могут и лечь, и накрыться. Это такая вещь. Давайте галоўнае, то бок гэта прыгожая кніга. Вось давай яшчэ раз, каб без прыгожая. Яна не пра жарты, не пра лета, а пра лета, якое правялі ў СІЗО, так? Ну, гледачы нашы не чыталі, таму трэба распавесці такі... Про что там распавесці вось праз прадметы и про то, что там можно... Это такой скромный путеводитель, который рассказывает все от Окрестина.
до Жодина и через, прости господи, еще Володарскую тюрьму. И вкратце там можно узнать все. Как принимают, как встречают, на чем спишь. Боже, можно достать еще что-нибудь из этого чемоданчика. Давайте. Например, есть письма. Опять же, да, очень важная вещь. Это да тебе приходили, ты писал? И мне, и людям. Вот эта вещь, которая может, наверное, растрогать самых взрослых мужчин. Слухай, ну гэта, атрымліваецца кніга, гэта гісторыя з артефактамі нават. Гэта дзённік? Автофикшн, Да. «Розум медиа». Да, гэта дзённік? В некотором роде. Издание «Розум», оно публикует книги такой тематики, в том числе. И вот жанр автофикшн, в котором эта книга написана, он как раз-таки рассказывает обо всех впечатлениях, которые испытывает человек, который в эту систему попадает. Ну, вот в данном случае в том числе и я. И там есть, опять же, абсолютно про все. Включая тюремное меню, распорядок дня, истории тех, кто сидел вместе со мной, чем это все закончилось, в конце концов. И самое главное, что это все рассказано с некоторым юмором, потому как, находясь в тяжелой ситуации, все-таки друг друга надо поддерживать, и люди это там внутри делают. И вот это та самая ирония, которой, наверное, в этом вопросе не хватает, в этой книге и есть. А калі сама ідэя з'явілася напісаць кнігу? Там... На Акрэсціна, у Жодзіна, на Володарскага? Началось, наверное, все на Акрестина. Мы тогда даже решили выпустить фирменный мерч по номеру, скажем так, квартиры, в которой мы находились. Вы с вашими, коллегами? Собратьями по несчастью, да. Как говорится, в тюрьме находятся самые интеллигентные и образованные люди. Вот так оно, наверное, и было. В Жодино, наверное, уже все это оформилось окончательно в анекдоты. На Володарского закрепилось, а после этого вынеслось оттуда, когда уже тюрьму закрыли. И потихонечку, по одному дню в неделю, строчка за строчкой сложилась в книгу. Вот она. Але вынеслась гэта, мы разумеем, у голове, так? Потому что я так разумею, что шитки забирают. Сначала да, а затем, когда закрыли саму тюрьму, выяснилось, что мои вещи никому, кроме меня, не нужны. Мне пришло письмо, я пришел за вещами, они оказались у меня, а затем получилась книга. А потом была хатняя химия. Да. И вот на домашней химии она тихенько и писалась. Я нашел такой хороший талмуд разрешенного автора, и где-то в середине, на 100-й странице, я аккуратненько начал вписывать свой текст. А почекай, чему так? Нельзя писать, коли на хатней химии, чи что? Писать можно, но вот такие вещи нет. Потому что к хатней химии можно было бы добавить потом что-нибудь еще, более серьезное. А хтосьці гэта адсочвае? Вось прыходзіць? Ну, инспектор. Конечно. Участковый, инспектор. Иногда приходит комитет какого-нибудь там контроля. И вось бачыць ён прочие дружинники. И такой, а что это у нас? И починает так? Это... Да, ну когда у тебя разрешенная книга, история Октябрьской революции, год 1917-1923, никто не придирается. Поэтому я спокойно ее написал, затем передал в Израиль, ну а здесь в Польшу уже смог издать. Слушай, книга з гісторыі-то атрымліваецца. Не толькі з артефактамі, а з гісторый? Зараз тых, хто выходзіць за кратаў, ёсць некаторая частка тэматычнай літаратуры, тых, хто быў за кратамі, у СІЗА. Ці гэта, як вы лічыце, мабыць, нешта чыталі? Ці гэта падобны досвед? Ці гэта ўсё ж такі розныя заўсёды, розныя гісторыі розных людзей? Я, конечно, и на спектакле был по творчеству «Декамерон». Да. Спасибо Максиму за этот замечательный спектакль. Естественно, я читал литературу. В том числе и мое издательство выпускало очень схожую по тематике книги. Но если у меня она какая-то юморная, то там книга серьезная. И, естественно, люди, которые проходят через одни и те же условия, они и пишут приблизительно одни и те же вещи. Но они отличаются в каких-то небольших мелочах. Вот чтобы эти мелочи узнать, надо почитать книгу. К слову, хочу сказать, что каждая 10-я проданная эта книга, деньги с нее уходят в ассоциацию «Доволи», которая помогает политическим заключенным
в частности, например, покупает им проездные билеты, Дякую. когда они приезжают в Варшаву. Ох. Так что Это звязаная гісторыя. некая добрачыннасць у гэтай кнізе таксама ёсць. Слушайте, давайте зараз мы покажем на экране QR-код для тых, хто жадае набыць гэтую кнігу. Покажите, калі ласка. Вось ён. Вось, так, вось. Унізе. Оп, Так, у вось. інтэрнэце зможаце. Скануйце, таксама пакінем спасылку ў каментарах. Ну, Так, у вас наклад расійскай мовай, але ж зараз рыхтуецца наклад беларускай, і ўжо магчыма зрабіць прадзаказ, які будзе, ну, танней, зразумела, беларускай мовай. І гэта можна зрабіць па QR-коду. Вельмі прыгожа. Гэта першая твоя кніга? Так. Як оно? Вось ты написал. Катарсис. Есть? Конечно. Как объяснить? К психологу на домашней химии пойти было довольно проблематично. А написав это, стало возможно выдохнуть. И когда я выдохнул, избавился от этого груза, стало можно идти дальше, ко второй книге, а может быть и к третьей. Слухай, а вось кажуць, былыя вязні, палітвязні кажуць, што складаней усяго гэта знаходзіцца на хатняй хіміі. Чым, напрыклад, быць у СІЗА, быць на Крэсціна. Хатняя хімія... Як у вашым досведзе? Дзіўна, я разумею, дзіўна, што мы параўноўваем гэты рэчы, але вось, як паказвае практыка, гэта досвед шматлікай колькасці. Калі я прыйшоў у РАУС і стаў на ўлік, то першая фраза, якую я пачуў, гэта «Твой дом – тюрьма». І таму хатняя хімія, ну, гэта так. Гэта жартик у них такі, так? Ну, жартик, да, такой. Гэта турма, але ж гэта турма, якая табе знаёма. Гэта твоя канапа, гэта твой тэлевізор, твой кот, твои тапкі. Але ж гэта турма. І ведаю, што некаторым людзям, ну, не мне, бо я збег яшчэ на хатняй хіміі да красавіка месяца. Вось. Але ж ведаю, што людзям вельмі складана там знаходзіцца, і гэта на іх вельмі моцна ўспрыяе. Народных асабліва. Зразумела. Бо у любы час да цябе могуць прыйсці дзень, ноч. За любое дзеянне ты можаш атрымаць парушэнне, першае, другое, трэцяе, чацвёртае, і потым з'ехаць на лагер. То бок, тое, што людзі, ну, зразумела, што людзі абмяркоўваюць розны досвед і, ведаеце, як кажуць, ну, пашанцавала, што там камусьці, напрыклад, выпадае хімія, ўсё ж такі гэта нельга параўноўваць і Спачатку падаецца, што табе пашанцавала, але ж потым, калі ты ў гэту сістэму ўязджаеш, ты разумееш, што гэта ўвогуле не шанец, што гэта пакаранне яшчэ больш жорсткае, чым лагер. Бо лагер, ён як армія. Калі ты, вось ты мужчына, калі ты ў арміі яшчэ і быў, то для цябе гэта вядома, неяк ты прымаеш гэтыя правілы гульні і ў іх існуеш. Але ж калі ты у сябе, ў хаце, казалось бы, ну, ты гаспадар, вось гэта твае рэчы, гэта тваі правілы гульні, але ж не, яно не так. І вось ты ад гэтага пакутваеш. Дарэчы, ёсць яшчэ пытанне, якое задаюць пра хатнюю хімію. А ці на хатняй хіміі можна працаваць? Ну, я не пра тое, каб там вось кнігу пісаць і неяк гэтую пастку, каб ніхто не знайшоў. А ці дазваляюць на хатняй хіміі працаваць? Ой, я когда вышел из тюрьмы, я на русском обязательно это скажу. Я когда вышел, у меня был контракт на радио. И я на нем остался. И так получилось, что я вошел обратно через калитку туда, на ОНТ, и все те люди, которые от меня с удовольствием избавились, очень сильно удивились. Особенно Озаренок, который там наматывал круги вокруг. Бок вы бачили яго на асабістыя вочы, ён існуе. Ну, зразумела, ён же там, ну, працуе. И я для них был как привидение. И я им оттуда, как привидение, периодически помахивал ручкой. Я еще здесь, дорогие мои друзья. Яшчэ раз нагадаем QR-код, нагадаем для тых, хто жадае набыць гэтую кнігу. Грошы за кожную 10-ю кнігу, так, яшчэ раз, ідуць да фундацыі «Даволі». Яны дапамагаюць палітвязням, ім, ну, аказваецца дапамога, набываюцца квіткі прызныя, напрыклад. Таму купляйце, зразумела, і рабіце добрыя справы.
Дарэчы, у нашым новым вось гэтым новым асяроддзі ўжо ў эміграцыі, калі кажуць там пра БТ, пра АНТ, ось нават пра радыё, ці ёсць такое, што прылятае за гэта, ведаеце, я кажу, ну ты ж працаваў там вось калісьці, ці гэта больш не цісне, ці гэта, ну выбачайце, такі ачысціў досвед СІЗА і хатній-хіміі ад усялякіх штампаў, якія людзі, ну, прыклейваюць да людзей. Ну, зразумела, нейкая насцярожнасць яна ёсць. Па-першы час амаль не кадыбіст ли ты? А ты не кадыбіст? Я? Младший лейтенант. Я кажу, вот вам крест. Ключно запытал. Вот вам крест. Крест, я не КДБ, не шпион. Что вы, товарищ майор, ну, честное слово. Нет, ни в коем разе, конечно. Свою будучыню ты якой бачыш зараз? Давайте назовем планамі гэта. Ну, так. Не, буду, не планы. Будучыню немагчыма планаваць. Яна як зложыцца. Магчыма, гэта будзе нейкі шанец. Магчыма, мы будзем сустракацца тут. Магчыма, дзесьці ў іншым месцы. Я нічога не загадваю, але, ну, я мару аб тым, каб гэта было як можна лепей. Яшчэ кніга? Зразумела. Гэта пачатак. Як я правёў гэту зіму. Слухай, гэта ж можна нават, як я правёў гэтую зіму, гэтую вясну, гэтую вось, а ў мяне як у жонкі, а таксама аўтара першай, другой кнігі, так? Ну, так, хай так. А чаму вось пісьменнікі, калі пішуць сваю першую кнігу, пасля гэтага яны адчуваюць, што вы адчуваеце? Шчыра кажучы, яна не першая, бо калі я быў, ну, малодшы, вось, то мы з маім сябрам пісалі яшчэ адну, але ж не дапісалі. А гэта нараджаецца, гэта жаданне, якое з вамі была фантастыка, то была фантастыка, там было пра каханне, пра нейкую смерць, пра лёс. Смерць і каханне. Да, смерць і каханне, да. Як нам звярнуцца да хаты, яна, ну, неяк так звалася, не памятаю ўжо. Вось, але яна не дапісана, яна зараз у мяне ў Менску ляжыць у стале маім пісьменным. Таксама схаваная павінна быць. Так, зразумела. Так гэта з дзяцінства ідзе? Ці гэта такі імпульс, які прыходзіць з... Што цябе цікавіць? Ну, таму што ты заўсёды сядзіш і пішаш нешта новае. Побач з табой два пісьменніка. Денис, хай гэта будзе наш творчы сакрэт. Творчы сакрэт. Дзякуй. Наступны раз. Дзякуй вялікі, што прыйшлі і прынеслі гэту сапраўды прыгожую кнігу. Дзякуй, Дзяніс, за вашы сакрэты, якія вы ніколі не раскрываеце. Ну, а мы вяртаемся. Так, у нас у гасцях быў Антон Біляеў, аўтар, пісьменнік, як яшчэ мы можам... Пісьменнік. Палітвязень. Не, давай адразу. Пісьменнік. Пісьменнік, давай так. Дзякуй, што прыйшлі, а мы вяртаемся да беларуса Юрыя, які жыве ў Львове. Ён падзяліўся з намі думкамі наконт беларушчыны і беларускай мовы. Я родился в Советском Союзе и учился в белорусскомовной школе полностью. У нас нават нямецкая мова выкладалась по-белоруску. Вот, физкультура, праца была у нас. Не труд. И когда я поступал в Гомель в колледж, и там треба было сдавать математику, я не разумею этих терминов. Я кажу по-белорусски, с ними смеются. Вот. А зараз Лукашенко зробив так, что мова, ну, амаль что зникла. Хотя отдать треба належно тым людям, которые там засталіся и которые, не гледзячы на той страшэнны ціск, жывуць і размаўляюць на мове, пішуць на мове народнай і робяць штось для мовы. Нават для яе захавання гэта таксама важная справа. Не ўсё тое важна, што робіцца са зброяй у руках. Той зброей може бути от, карандаш, той оловок, альбо ручка, альбо слово, альбо якась думка, альбо просто сапраўднае каханне, ради которого ты готовы пройти і краты, і знявагу, і ганьбу, але захаваць мову свой народ, свою ідэнтычнасць, свой колорит национальный и свою вот нашу белорусскую якусь такую непаўторную добрыню, я не знаю, или вот эту якось разумение іншых. Ты вот як ты воспринимаешь... Беларусь — это краіна людей-психологов. Яны могут вот приймать як-то любых людей. Там реально толерантный народ,
але дзяржава дуже не падходзіць, то бок яна адстае ад таго менталітэту, ад таго развіцця, якое дасціг народ. Дзяржава яна яшчэ гадоў на 50 ззаді дзесь. Ну, у меня такое уявление. І таму яны стараюцца ўтрымаць тое, што яны лічаць нармальным, ну, сілай. Больше іх нічым не могуць. Вельмі прыгожая думка, што Беларусь гэта краіна псіхолагаў. А вось гледачы ці пагаджаюцца, ці гэта ўсё ж такі айцішная краіна інтэрнэту? Беларусь это айці-краіна, што не ведалі? Зноў? Так, яшчэ пакуль. Ну, што Так, пішуць? краіна айці-псіхолагаў. Давай подводку зраблю. Што пішуць у каментарах нашых гледачы, шаноўны Андруша? Андрей Сульжыц. Так. Суперстар беларускага інтэрнэту. Таким чынам і каментары. Па-першае, все задаволеныя нашим госцем Антонам, пишут, что першы экземпляр, хтось яго кнігі набыў менавіта з жонкай наш глядач. Самы першы экземпляр. Які цудоўны голас у Антона. Ужо, напэўна, працуе дзесьці ў агучцы, цікава было б яго паслухаць. Ну, планы, напэўна, яго вялікія, абавязкова паслухаць. Замаўляйце для усялякіх вашых агучак. Ну, а мы вяртаемся да тэмы інтэрнэта, айчыннага і агулам адключэнняў ці чаканняў адключэнняў інтэрнэтаў. Адключаем інтэрнэт, але не прытомнасць. Так. Яны могуць заблочыць інтэрнэт у Расіі, але працягваць будуць трансляваць свае наратывы на знешнюю публіку. То бок, унутры Расіі для расейцаў інтэрнэт яны заблочаць. А нам, тым, хто жыве па-за межамі Расіі, наадварот, працягваць накідваць прапаганду. Галоўнае ж працаваць са сваім электаратам, як кажуць. Гэта толькі 50%. Так. Яшчэ 50% гэта я працаваць з тымі, хто за мяжой. Не пра камуніцыйную палітыку, я пра гэта беларускія мазгі дзяржаўныя. Разумела, што калі ты працуеш... Беларускія дзяржаўныя мазгі. Нам у камунікацыі зразумела, што трэба працаваць з рознымі краінамі, з суседзямі, таксама з гледачамі, якія размаўляюць на розных мовах, каб цябе разумелі, каб... На беларускай. Сур'ёзная якая сёння. Я магістр по камунікацыі, там, прадюсіраванні і все. Я вам зараз покажу. Глядзіце, шановне гаспадарства, гэта ручка. Я ею пішу. А вось гэта ручка Кацярыны. Магістра. Вось гэта ручка магістра. Да. Я спрабавала, як магла, весь эфір апраўдацца за тыя словы, калі нам сказалі, што мы не можам звязаць 3 сказы, але вы ўсё сапсавалі. Давай каментары, давай у людзей разумных. Про савецкі чебурнет узгадалі і пішуць, што ён можа, это аналаг айчыннага інтэрнэту, і вот этот чебурнет можа змясціцца на дыскеце цалкам. Дыскета. Так, в России блокуют YouTube, а YouTube косвенно сам блокуе русский сегмент. Это такая взаимоблокировка. До рэчы, гэта добра. Хай яны самі пазабіваюцца адзін з адным і ўсё там. YouTube з Расіяй. Пожадаем поспеху всем бокам конфликту. Монетизация у ВКонтакте такая, что никто туды не ідзе. Ой, сябры, а монетизация у ВКонтакте... Мне падаецца, там увогуле няма монетизации за прагляды, может быть, и нема, а может быть, и ёсць. Але сутнасць в тым, што дзяржава, за гэта плаціць дзяржава. Мне падаецца, як гэты план узяць добрую платформу, якая раней развівалася, аджаць, і што яны там зрабілі? Аджаць, яе купіць. І пасля, зараз, калі вось гэты крызіс інфармацыйны, туды заліваць грошы, плаціць шалёныя грошы выдаўцам, каб яны ўсе гэтыя селебрыці пайшлі туды. Туды ж зараз кінулі, што будзе далей. Так, ЧБД, а Мусагаліева працуе 24 гадзіны. Як калісьці хтосьці... Вось, дарэчы, гэта пра тое, што яны не сталі рабіць там яшчэ новы рутуб аналог, як у нас Відбай, или как-то Відеабай, а яны узялі тое, што працуе, выкупілі і перарабілі пад... Ну, я не ведаю, наколькі эфектыўна, але ў мяне, я бачу, што шмат людзей вось з Ютуба, з падпісантаў некага расійскага контенту пераходзяць у ВКонтакте, бо там не завісае гэта так само. Коротко падсумуем, ці плоцяць у ВКонтакте грошы, плоцяць і вельмі вялікія. Эта ситуація падобная, да, напрыклад, футболу, калі в Штатах або не надта футбольнай краіне, там в Эміратах плоцяць неверагодныя грошы, мільярды для того, каб футболіст файна пераходзіў да іх граць у неканкурэнцыйнай среде. Так, а это просто дзяржаўная палітыка. Ну і добра, напрыканцы закончым мілатой. Вось падабаецца, піша мне Вожык Патрыёт, падабаецца мне Швэдэр Дзяніса. Адразу адчуванне сапраўднай зімы. Гэта мета-гумар, што зіма надакучыла, а ты все в сваім
Зимним сезоном. Гэта не просто метагумор, гэта... Е-е-е, давай яшчэ. І так пойдзеш, і пасля мы музыку адразу. Дзякуй вялікі, хлопец ходзіць, мы вас любім, музыка пойдзе. Шведар, вось. Мужчына ў мне сорамна побач з вами. Завуч вучыцельскі запер мяне да фізры. Я там сядзеў і з носа пускаў пузыры. Я прадстаўляў, як дзяўчонка з 9-га Б. Ложыць мяне на лапаткі ў вольнай барбе. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять. Годы прошли, раскидала по странах судьба. В 8 закончилась вольная наша борьба. Где-то лежать пузыры и борцовка моя. Но у 9-я Б возвращаюсь всегда. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять. 7-4, табе 5. Ну-ка быстренько в кровать. Раскрывай свою тетрадь. Буду я проверять. Перавядзіце мяне ў 9-й УБ. Я бы барбе навучыўся тада у цябе. Можа, была бы другая немного судьба. Бо не судьба, а сплошная одна борьба. 7-4, табе 5.